Казочки з альтаночки. Вітаю вас, мае зярняткі. З вамі Усмешка і час казкі. Папяровыя лялькі. Жила-была на свеце дзяўчынка-аблачынка. Расла, як усе дзеці, фонтанчыкам смяшынкай. У модніцы маленькай ёсць тэпці тыграняткі. На столе ёсць налепкі у форме зорак яркіх. Са скарбаў ёсць зашпілька з прыгожым матылёчкам, якая, як на дзіва, губляецца штоночы. І рыбка залатая, жывая, быццам з казкі. Магчыма, што забыла б карміць іх без падказкі. Была дзяўчынкі мама з цудоўным сэрцам сонцам. Любоўю і пяшчотай палала яно моцна. Вось неяк разам з мамай прыдумалі занятак. З паперы выразалі і фарбавалі лялек. Гірляндачка з паперы вачэй замілавання. Вось Кэт і Клод за ручку, Марына перад задам і небарака Джиммі з двума чамусь насамі. Шарлота прыгажуня гірлянду замыкала. Дзяўчынка з цацкай гэтай все дні цяпер гуляла. Спявалі хорам лялькі, паветра узляталі, кружлялі вальс і польку, пакой стаў бальнай заляй. Але прыйшоў аднекуль тыраназаўр кардонны. Вітаю і бывайце, бо моцна я галодны. Не, наўрад ці ты дагоніш адну хаця б з нас ляльку. І песню праспявалі такому забіяку. Мы счапілі моцна рукі, і не страшныя нам злюкі. Кэт і Клод быць побач рады і Марына перад задам. Небарака Джиммі з намі, хоць з двума чамусь насамі. І Шарлота прыгажуня, не распусціць яна нюні. Гірлянда смелых лялек саскочыла з канапы. Унізе быў аўтобус. Стаяў ён незанятым. На ферму паспяшалі да свінак на гарбату, а потым назіралі за зоркамі над хатай. Раптоўна з-пад канапы падкраўся тыгрык Тапцік. Ага, патрапіліся ў лапы, цяпер не ўцякайце. А ты нас не спаймаеш, даём табе мы слова, са спевам дружным, звонкім. Зноў паляцелі долу. Мы счапілі моцна рукі, і не страшныя нам злюкі. Кэт і Клод быць побач рады, і Мары наперад задам. Небарака Джиммі з намі, хоць з двума чамусь насамі. І Шарлота, прыгажуня, не распусціць яна нюні. А ўнізе была кухня. Там мама гатавала. Дзяўчынка ўсю гірлянду сабе на стол паклала. Вадзілі карагоды па кромачцы талеркі. А ў цэнтры слоік з мёдам замест каляднай елкі. Талерка востраў цэлы. У ім лялькі і гулялі. І хлебныя крышынкі нажулькамі штурхалі. А мама за плітою гульню упадабала і кракадзіла злога з прыхваткі змайстравала. Клац, клац, вас з'ем імгненна. Лепш у джунглях не шуміце, я праглыну гірлянду за тое, што крычыце. Ох, хоть злосны ты зубастый, табе не па зубах мы. І заспявалі лялькі на радасць смешнай мамы. Мы счапілі моцна рукі, і не страшныя нам злюкі. Кэт і Клод быць побач рады, і Марына перад задам. Небарака Джиммі з намі, хоць з двума чамусь насамі. І Шарлота, прыгажуня, не распусціць свае нюні. Гірлянда паскакала дзявочымі нагамі в сад ля дома проста прыгод шукаць чаканых. Там кветак было мора, іх нюхалі малечы, а потым баўбаталі з багоўкай ля парэчак. Трава была высокім, густым зялёным лесам. Ляглі ў ім і заснулі той прынц і тры прынцэсы. Тым часам з боку плоту суседскі хлопчык краўся, у руках яго нажніцы. І ён не ўтрымаўся, парэзаў на кавалкі вясёлую гірлянду. Ха-ха, цяпер канец вам, лялькі! Я знішчыў всю каманду. А вось і не канец нам, хоць зрэзаў на кавалкі і заспявалі песню для хлопца забіякі. Мы счапілі моцна рукі, і не страшныя нам злюкі. Кэт і Клод быць побач рады, і Мары наперад задам. Небарака Джиммі з намі, хоць з двума чамусь насамі. І Шарлота, прыгажуня. Мы все разам. Нам шанцуе. Маленькія шматочкі злучыліся ўсе разам і памяць гаспадыні патрапілі адразу. А там іх сустракалі малечы мышаняткі. Салют агнёў бенгальскіх, бабуля з шакаладкай, зашпілька з матылёчкам і іншыя героі, бо з кожным годам памяць захоўвае ўсё болей. Дзяўчынка год за годам паціху падрастала. І вось аднойчы мамай дзяўчынкі новай стала. Занятак для дачушкі прыдумала цікавы. З паперы лялек розных яны павыразалі. Вось Пам і Пэт за ручку, і Бэт з румянцам сціплым. Вось Боб з брывом даўжэзным і, безумоўна, мілым. Жанет, красуня лялька, гірлянду замыкала. Такіх сяброў цудоўных дзяўчынка атрымала. Яны спявалі хорам, паветра ўзляталі і нават польку з вальсам з дзяўчынкай танцавалі. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. Да новых казачных сустрэч.